Добрый вечер. Сёння у нас будзе канцоўка The Longest Journey. У нас з-за таго, што я падглядываў праходжанне, можна прыкладна ацаніць, як я разумею, будзе толькі вось 12-я частка, якая невядома якая па памерам, і можа нейкі эпілог. Я не ўпэўнены дакладна, таму мы скончым хутчэй The Longest Journey, але стрым працягнецца. Мы будзем далей перайдзем у Frostpunk 2. Хутчэй за ўсё. Вось, зараз паглядзім канчатак гісторыі і будзем пераключацца, паглядзім. Так. Запускаю. Мы вось тут скончылі. Мы толькі што падсыпалі віагру ахоўніку. Літаральна на гэтым скончылі захаванне. І зараз у нас ёсць доступ да ўсёй сістэмы. Я так разумею, што калі я буду націскаць на гэтыя клавішы, то я адпраўлю ахоўніка у розныя бакі. Давайте яго пераключым. Ага, перасунуць і даклад, каб ён зрабіў. Добра, я магу? Ага, даклад ёсць. На тэрыторыі адпачынку няма нічога. Што тут? Цікава, навошта нам гэты варыянт па тыпу, каб даклады яны рабілі? Добра, давайте перасунем чалавека. Вось, перасунуўся ў нас ахоўнік зараз з зоны адпачынку. І мы яго перасунулі да эйрлока. Гэта самая далёкая пазіцыя, таму я і абраў. Можа быць, нешта яшчэ можна прыдумаць будзе. Добра, зараз калі ёсць. На экранах не магу нічога даведацца. Камп'ютар можа. Ого, усе вязні на станцыі потом ёсць. Гасці Брайан, Рус Павані, Морган Энгер, Хаммер Хансен, Хэллоуэй. Гордон Хэллоуэй. Цудоўна, мы ведаем, дзе знаходзіцца гэты самы чалавек, якога нам патрэбна было знайсці. Літаральна ў той частцы. Давайте зараз захаваюся. Вітаю, Рэгана. Так, я захаваю наверх. Ага, добра. А я не магу праз вентыляцыю прайсці зноў, так? А, могу просто выйсці адсюль, добра. Цудоўна, вітаю, Рыёна. Я зараз паглядзеў... это літаральна той самы выхад. Дальні калідор, левы калідор. Я толькі што паглядзеў на станцыі на камп'ютар. Нам вядома, што вязнем на гэтай станцыі трымаюць якраз такі ахоўніка, які павінны стаць наступным у вежы, і вось ён не павінен трапіць у вежу, як я разумею. Бо ён поўнасцю пад кантролем гэтых самых Вангарда. Альбо я зусім заблытаўся трошкі за тымі персанажамі, і гэта розныя людзі. Вось. Так. Таму што яны кагосьці там рыхтавалі для ўваходах, у кагосьці там ёсць развалены па тыпу становішча разваленае, у якім адзін па тыпу чалавек падзелены на два кавалкі, адзін вельмі максімальна практычны, другі максімальна магічны, нешта такое. Так, тут нельга. У дальні калідор. Зараз паглядзім, што куды вядзе, бо па гэтых калідорах прасоўвацца. На мапе ўсё зразумела, а так не вельмі. Ага, вось гэта да эйрлока ўвядзе. Левый выход. Давайте далей. Вось гэта шлях да эйрлокаў. Давайте падыдзем. Тут няма вязніцы нідзе. Той ахоўнік і быў каля тых самых турмы. Я так разумею. Там вось гэты нумар 6, у які мне патрэбна, гэта якраз такі. Эйрлок, і тут ні халеры няма. Можна на чырвоную кнопку націснуць. Давайте націснем. Раз уж можна націснуць на чырвоную кнопку, значыць гэта патрэбна. Навошта яны тады чырвоныя робяць? Нешта запусцілася? Нейкі робот? It's a single-person pod used to maneuver outside the station to do general maintenance and clean windows, I guess. We used to run simulations of similar pods back in school, just for fun. Окей, добра. Гэта спецыяльная такая капсула для ремонту.
звонку станцыі. Яна мне спатрэбіцца, таму што мне трэба ў браму ж прайсці, правільна? Да брамы вежы, і хутчэй за ўсё праз яе я гэта буду рабіць. Добра, яна даступна. У прынцыпе, я не ведаю, навошта ёй вызваляць гэтага ахоўніка. Можа, яна жадае яго запіхнуць замест сябе. Давайте агледзім, што можам агледзець. Так, нумар 5. Ці магу? Мне падаецца, калі я падыду сюды, то мяне зловяць. Давайте-ка я захаваюся. На дадатковае вось сюды куды-небудзь. Просто паглядзім, што Эйприл будзе рабіць. Hey, Оп. you! What? Опс. Stop! Ён нешта не спяшаўся такі. Спыніся. These tunnels go on for miles and Добра, miles. нас вярнулі ў Before I туннель. risk Магу вылезці дзе-небудзь яшчэ? Вось у мужчынскую комнату зараз. Ці прыбралі ахоўніка? Я просто перасунуў аднаго ахоўніка да эйрлока. Не, гэта ўсё яшчэ тут. А навошта, што я змяніў тады? Там зялёненькая змянілася на чырвонае тады. Можа, гэта наадварот, я па тыпу прыбіраю кагосьці адтуль. Я, можа, не так зразумеў, як гэта працуе. Давайте зазірнем. Зноў да камер. І я перасуну. Так, вось он у эйрлоке. Holding on your command, sir. Over. Ага. Атрымліваецца... Так, гэта зона пачынку. З камеру зараз прыбярэм. Negative on that command, Central. Somebody's already taking a break. Over. Ага, хтосьці ўжо адпачывае. Добра. Ты можаш прыбраць, калі ласка? Everything is clear, Central. Over. Давайте у зону адпачынка. Roger on that command, Central. Moving into position. Out. І мы можам аднаго чалавека адправіць на адпачынак. Roger that, Central. Taking a break. Out. Калі я зараз правільна ўсё зразумеў, то адзін ахоўнік вось гэты, калі камер быў, ён павінен быў сысці, мы яго адправілі зараз на адпачынак. Тут яшчэ левы калідор. Давайте праверым гэтую мою тэорыю, ці я маю рацыю, ці не. Так, ідэальна. Нумар 5. Давайте паспрабуем вызваліць яго адразу. Мне падаецца, гэта ў 5-й, бо ніякай іншай я не магу ўзаемадзейнічаць. It's an electronic lock. It's an electronic. І што, я не магу? It's an electronic lock with a sliding. То бок, я так разумею, мне патрэбна нешта чым адчыніць, так? А чым я магу яго адчыніць? Малпа, у мяне ўсё яшчэ ёсць малпа, не ведаю навошта. Вітаю, вулчара. Мы ўсё яшчэ на станцыі, мы зараз ходзім па калідорам. Малпа не I'll спрацавала. save it for when I really need it. Гэта дакладна нічога працаваць не будзе. 100%. Ну, трэба ж праверыць. Чаму я не здзіўлены? Мы ўсё яшчэ знаходзімся на станцыі. Мы спрабуем... Мы знайшлі, што ахоўнік, які наступны павінны быць за нас, ён знаходзіцца ў гэтай камеры. Я толькі не магу яе зараз адчыніць. Але мне падаецца, як я правильна зразумеў, гэта ахоўнік, у якога прамытыя мазгі. Я вось не разумею, навошта нам яго вызваляць. Так-то не выглядае. Давайте, можа, дзённік я прачытаем, можа, у гэтым там нейкая падказка будзе. Ахоўніку загадваюць, ідзі туды, праз 3 секунды ідзі сюды. Праз яшчэ 5 секунд ідзі на адпачынак, праз яшчэ 3 секунды ідзі на пост і зноў. Ахоўнік, ну норм, ну што, ну загадыш. Яны ж... Цмок, ну ты ж уяўляеш сабе. Ну, яны людзі простыя. Загад ёсць загад. Казалі на адпачынак, адпачынак. Праз 3 секунды трэба ісці працаваць, ідуць працаваць. Так, добра, мы вызвалілі зараз спакойна толькі каля камер. На тэрыторыю адпачынка. Давайте вернем яго да камер. Roger on that command, Central.
Moving into position. Out. Добра. Вернем назад ахоўніка, пасадзім туды ахоўніка на адпачынак з сховішча. Roger that, Central. Taking a break. Няхай ён ідзе Out. адпачываць. Паглядзім, што ў нас там у сховішча. Як разумею, гэта будзе гэты левы калідор будзе. Угу. Гэта да яго, а ёсць што-небудзь яшчэ? А то як зноў жа. Не, няма ні халера. То бок нават у там, дзе яны на тэрыторыю адпачынку іх нельга зайсці. Угу. А што ў нас тут? Эйприл, ты дзе ўвогуле? А, вось яна. Скрыначка. F2021. Добра. І чым мне гэта дапамагае? Oh god, this is going to take ages. That's T. А што я шукаю? Мне ж нічога не патрэбна тут. C34, 102, and 103. D9. Што ты шукаеш? Яна аглядае ўсё. Я зараз не магу яе кантраляваць, яна глядзіць нумары. Q 45, 30, 31, and 33. Whatever happened to 32? And L93, L94, and L108. С4 шукаем. Неблагі варыянт. Так, тэрмінал. It's an inventory database of. Можна ў There's nothing I тэрмінале need to нешта search новае for. знайсці? А ну так, мне нічога шукаць, an вядома. Я ж не ведаю, што мне, навошта мне штосьці. Уверх яна не можа залезці, не? Так. Скрынкі, нават больше скрынак. І там яшчэ скрынкі, і тут яшчэ скрынкі. Вялікая база так-то. Давайте пачытаем яе дзённік. У чым яе ідэя? Это пра картезы яшчэ. Вось, мы не чыталі яшчэ меркаванне наконт пасля смерці Картеза. Перад закатам. Колькі яшчэ сюрпрызу падрыхтуе для мяне жыццё. І колькі яшчэ маіх сяброў павінна памерці перад тым, як усё гэта скончыцца. 2 з іх за адзін дзень гэта занадта. Картез, я не магу паверыць, што ён памёр. Вось проста так. І факт тое, што ён быў адзін з кінаў, я нават не падумала. Мне я павінна была верыць, вядома. Але зноў жа, я не прызвычаілася да сяброў і сям'і, якія ператвараюцца ў цмокаў з далёкіх планет. Але як мінімум не да апошняга тыдню. То бок Картез і Макален былі абодва драйкінамі ў Старкі. Зараз у мяне ёсць 4 камяні, і як толькі я атрымаю назад дыск і вось гэта і сейфа мы ўжо атрымалі. Насамрэч, калі задумацца, няўжо такое падзенне можа забіць цмока? Цікава. Навошта мне нешта? У табе пачынаецца дыяген. Прыкладна, вельмі філасофскі галоўнае падыходзіць да ўсяго. Так, калі я вярталася да фліпера, каб спытаць яго бла-бла-бла, гэта я нам усё прачытаю. Ну, вядома. Гордан узяў ахоўніка на станцыю, называючую Зорка. Так. Уваход у дзюру, якія вядзе ў сусвет ахоўніка, знаходзіцца недалёка ад станцыі. І то бок зараз мне трэба нейкім чынам трапіць туды, і я падпішуся ў каланізацыйную праграму. Так. Добра, я ў космосе. Вы можете ў гэта паверыць? Падарожжа прайшло даволі добра, улічваючы абставіны. І мой касцюм каланіста выглядае няблага на мне. Так. Мне трэба вызваліць ахоўніка адтуль, дзе ён знаходзіцца, і разам мы можам выбрацца адтуль у космас і адчыніць
дзюру. Я думаў, што яны яго прамылі наскрозь. Там быццам бы правільна проста напрамую гэта гаварылася. Падзеннях каго хочаш заб'е, калі б кепска прызямліцца. Ну, можа, яму пашчасціла. Не, яна вось, у яе гадзіннік быў, які належаў Картезу. І гадзіннік перастаў працаваць. Яго называлі сэрцам, яго сэрцам. Ён па тыпу як рытм сэрца хутчэй быў. Вітаю, Рабануха. Так. Я, можа, нешта наблытаў тады. Я, можа, не паразумеў трошечкі па сюжэце. Яна пакажа ему лампу. Малпу і ахоўнік вернецца у розум. Я спадзяюся. Але ж гэта неяк... Я быццам бы непаразуменне ёсць. Там проста гаварылася пра чалавека, я ўжо пераблытаў іх. Можа, паміж сабою. Гэта ахоўнік і вось гэты Гордан, я так разумею, які, у якога развалены розум. Я думаю, што гэта адзін той жа чалавек. Але зноў жа, тут столькі персанажаў і імёнаў, што не дзіўна. Я адключу гэтую камеру проста таму, што магу. Не? Не атрымалася? Ну, добра. Так. Як мне выратаваць? Мне патрэбна... Яна гаворыць, што яна не ведае, што ёй патрэбна, каб адчыніць камеры. У нас так-то насамрэч толькі 3-4 лакацыі, якія мы можам што-небудзь паглядзець. Ну вось ахоўнік, які будзе перашкаджаць нам зайсці. Нам проста будуць заставляць бегаць больш. Я аднаго зразумець не магу. А як я магу... Яна не ведае, што забраць у скрынях у сховішчы. Я сам не ведаю, што ёй патрэбна. О, пачакайце-ка. Што гэта? There's something in one of the pockets. Опа. It's a short and thin cylinder. A magnetic key, I believe. Магнітны That might come in ключ. handy. Хутчэй за ўсё ён падыдзе. Ён выглядае It's a як... magnetic key. Хутчэй за ўсё ён падыдзе да камер. Давайте адправім зараз. Roger on that command, Central. Moving into Перасунься, калі position. ласка, Out. сюды. Everything is clear, Central. Over. І Roger that, Central. ідзе Taking a break. Out. на перапынак. Ідзе, і мы зараз да турмы. Зараз гэта павінна спрацаваць. Так, нам у гэтым напрамку. І сюды павінен падысці гэты ключ. Ёсць. Ахоўнік. А ё-моё. Hello. You are a hard man to find. You speak Navin. Are you from Ага, ён Arcadia? размаўляе магічнай мовай. No, but I have had a lot of practice. I'm a shifter, like yourself. And as it turns out, the next Guardian, although I'm currently in denial. April Ryan. Adrian, have you come to free me or to question me more? I'm with the good guys. Well, I'm all Чакай, that's гэта left of the good папярэдні guys. ахоўнік. Я ўжо нешта заблытаўся. The balance, it is collapsing. I did not want to leave the Guardian's realm. Зразумеў, ён папярэдні but ахоўнік. I had to. Nobody's blaming you. But if we don't get moving soon, we won't have time to save the world. Worlds. Can you believe I'm still not getting my head around that concept? What do we do? You just keep close to me, and let me worry about that, okay? I've had some practice in subterfuge lately. I will do as you say. Добра. Трымайся са мною. Не згубіся. Гэта папярэдні ахоўнік. То бок нам, я не разумею ўсё яшчэ, вызваліць яго добрая справа. Усё ж такі. Але навошта нам яго з сабой цягнуць да брамы, мне не зразумела. То гэта на ім дзіўна, ён блин як зомбі ўвогуле. Так. Так-то мы нікуды не спяшаемся. Мы можам узяць і проста і пусціць нас да той капсулы, якая можа вывесці нас у адкрыты космос, і там тусіць. Давайте перасунем аднаго
Ахоўніка назад. Roger on that command, Central. Moving into position. О, блін, я вже зараз зауважить, що камера відчинена. Everything is clear, Central. Over. А, ну нормально, камера відчинена, ну і в порядок, усього, чоловік Roger that, Central. працює. Taking a break. Out. Ми хоч і по питанням можеш заставатися за кратами. Так. Ми просто питання тупі задаємо і все. Нарешті я з ним розібрався. Яны забрали собі минулого ахоўніка. Я думав, що це буде будучий ахоўнік, наоборот. По типу, неяк не зрозуміло. Яны ж когось там рихтують на місце ахоўніка. Я подумав, що це ён. Так, ідемо зараз у Airlock, у шлюз, где может быть робот, на яким мы можем вылететь у адчынены космос. Там и в открытым космосе есть уваход до вежы. Але толькі яна на аднаго чалавека, гэта капсула. Хто гэта будзе рабіць, пакуль нас не будзе? Цербна серхангіста знайшлі. Космічны сябар наш. From what I understand, this a gateway to the Guardian's realm, a wormhole, something like that. It's somewhere outside the station? Not far from this metal box. No, not far. I can sense it. It calls to me. Perhaps, Говорить прикладно день perhaps a пехом. day's journey on foot. Пешу. We'll be going a lot faster than that, trust me. Stay here while I get everything ready. Don't go anywhere, okay? Будеш чекати тут? I will not. Believe me when I say I do not want to go anywhere. This place frightens me. Добре. Що нам потрібно, каб підрихтувати гэтую капсулу? It's a single-person pod. Угу. Але ці потрібно їй Oxygen нешта. filter? Damn, the filter's missing. Фільтра не хапає. Зрозумів. Цудоўна. Не хапае толькі фільтра, які мы дзесьці ў сховішча знойдзем. Бежим зараз, перасунем ахоўнікаў, вартаўнікоў на гэтай станцыі, перасунем так, каб мы маглі прайсці на склад у сховішча. Там знойдзем фільтры, забіраем фільтры і улетаем адсюль. Так. Ти Roger on that вертайся на command, трансу. Central. Moving into position. Out. Капсула без фільтра, як цыгарета. Карыстацца без фільтра дрэнна для здароўя. Так, гэта кіслародны Roger фільтр. that, Central. Taking a break. Out. Вельмі дрэнна для здароўя, я скажу, смяротна. Адсутнасць кіслароду альбо тлёну забівае. Можна так на гэтых капсулах і напісаць. Бяжым у сховішча. Які ж доўгія у вас калідоры. Термінал. I'll Шукаємо. do a quick search for the oxygen filter I need. Pods, spare parts, oxygen filters. Bingo! They've got a bunch of them in stock А stored in L10, да, L109. L10-9. Яно літаральна, мне падаецца, на гэтай сцяне левай было. А гэта... F2. Гэта не то. A whole lot of boxes. Може тут? R1. Не G. тое. Може там. G42-1, 2. This whole row seems to be the G42. G98-10, 13, and Блін, L10, L10, 10, L10. 11, and 12. Але нема 9. L10-9, наколькі пам'ятаю. E1489-102.
And L10-9. L10-9. L10-9, that's the one. Давай, забирай. Есть, у нас есть фільтр. Треба вернуться у Airlock, у шлюз. Треба знайсці ў сябе старадаўнюю анаэробнасць. Не здзіўлюся, калі наша красавіца сапраўды навучыцца жыць без тлёну. Было б няблага, але, наколькі памятаю, яна выкарыстоўвала магію, і гэтая магія працавала толькі з вадою. То бок яна не зусім анаэробна існавала. Зноў жа перасунуць ахоўніка. Roger on that command, Central. Moving into position. Яны такі, блін, здзяўбалі камандаванне Roger that, нас Central. Taking a break. перасоўваць Out. туды-сюды. Holding on your command, sir. Так, і вось мы амаль у шлюзе. Большую частку просто бегалі. Ёсць. І у нас ёсць фільтр. Хоць сюды. Толькі не гавары мне, што чагосьці яшчэ не хапае. І мы з малпы... А, не, ты паглядзі. Жоўтая... Oxygen filter. It's a Well, single that one. person. Launch pod. Step into this machine. What is it? А як ми It's a туди pod, удвоїх a улізем? sort of exoskeletal spacesuit. Oh hell, like you have any idea what I'm talking about? It will protect you when we travel to the gateway. That's all you need to know. How do I use it? Well, you don't. Or at least you don't. I will launch myself right behind you, and then I'll come to get you. We'll go through the gateway together. Ага, я нам пропоную дві різних I капсули understand. залізти. One thing, April. One thing, April. When we get to the Guardian's realm, we may be separated, and I must give you a warning. Of what? Of the 3 trials before you get to the Ого. Well of Making. Там є ще There випробування are будуть more внутрі. trials still. I thought that since I had the disc. The disc is but the key, and a replacement for the disc that was broken when I deserted the tower. You will still need to prove your worth to the balance, that you can take the responsibility of being Guardian for 1,000 years. Okay, so tell me, what are these Там є 3 випробування у three вежі. trials? І нас можуть... Ми можемо не The разом... first trial is a Зараз. trial of might. Defeat Послухаю, a потім powerful повідом. enemy using your talents in war and in magic. Great. I have absolutely no magical or warrior talents whatsoever. And the second one? The second trial is the trial of spirit. Face that which you fear the most, the darkness in your heart to go on. Spiders? You may not even be aware of your deepest fear, April. It is locked in your heart. The third trial is the trial of matter. To get to the Well of Making, you must cross an apparently insurmountable barrier using whatever means at your disposal. That sounds like the easiest one. So that's it? Pass through those trials and I'm home free? Yes. Like I said, there is a chance I might not be there with you. And in that case, you must make your way towards the tower. Okay, got it. Now, let's hurry up before somebody finds us here. Go into the pod and don't worry, I'll be right behind you. Добре. План наступний.
Яна адпраўляе яго першым ну гэтай капсуле, ён улетае. Мы адразу за ім і проста падчэпім. Яго мэта проста болтацца там у космосе, пакуль мы яго не зачэпім і не адвязем. Вось, цудоўна, вось нашая. Калі мы апынемся там у вежы, ну каля вежы, нам патрэбна будзе прайсці 3 выпрабавання: моцы, духа і матэрыі. Зараз мы пакінуў з ролікам. Ён там нешта націскае і ўсё далей улетае. Я так разумею, гэта яно і ёсць. А ё-моё. Частка 13. Найдаўжэйшае падарожжа. Усё ж такі ёсць 13-я частка. Добра. Можа, моё праходжанне, якое я глядзеў, непоўнае. Anybody here? Compared to this place, Arcadia was about as alien as my bedroom. Blue sand. Never seen that outside of a Picasso. Так, цудоўна. Мы, я так разумею, альбо ўжо... А, вось там вежа ўдалечыні, бачыце, вось гэтая. Гэта і ёсць вежа ахоўніка. Мы зараз знаходзімся у сусвеце ахоўніка. У цэнтры знаходзіцца, ён літаральна знаходзіцца для таго, толькі ён быў штучна створаны, каб быць месцам паміж двума сусветамі, паміж сусветам Аркадыі і сусветам Старка. Вось, зараз мы ўтраіх праваліліся ў гэты сусвет. Трэці адзін з авангарда, я так разумею, вось гэты чалавек з падвоеннем яго гэты самы розуму, у якога адабралі там нейк, раскалолі яго душу, эксперыменты з балансам, карацей, праводзілі авангард. Вось, і вось зараз ён за намі. Гэта ж яны ў Старкрафце тыранам будову будавалі. Ну, ты бачыў, як мы лётаем. Мы ж, што мы пабудуем? Мы ж усё разламаем. Бо 13-й гвардыян мусіць заступіць на варту. Я так разумею, што на 14... ну мы 13... Альбо мы 13-й, альбо гэта апошні быў 13-й. Я просто не разумею, навошта цягнуць папярэдняга ахоўніка з сабою. Вы ўсё гэта. А тыпа адправіць яго адпачываць, а самім палезці. Ну, можа, ён патрэбны толькі, каб правесці нас у вежу. Хто гэта ўсё рабіў? Я сабе ўяўляю нешта накшталт будовы планет з аўтастопам па галактыцы. Гэта рабілі, ну, людзі літаральна зрабілі. Падрыхтавалі магічны рытуал, які раскалоў сусвет на 2. План такі, нам трэба прайсці 3 выпрабаванні. Выпрабаванне моцы, выпрабаванне духа і выпрабаванне матэрыі. Выпрабаванне моцы трэба прайсці нейкае выпрабаванне на тое, каб паказаць свае здольнасці ў магіі і вайне. Другое выпрабаванне духа — гэта пераадолець свой жах нейкі. Трэцяе — гэта прабіцца скрозь нейкі бар'ер, які немагчыма прайсці. Па тыпу, вось такія справы. Захаваемся. Гэта ў пустыню. Што нашай капсулай усё. I remember the wormhole, the dimensional shift, then this. The pod took a beating, though. I don't think I'll be able to use it again. Як гаварыў ахоўнік папярэдні,
Праблема ў тым, што калі мы трапім у гэту сусвет, мы можам быць у розных месцах. І ён сказаў проста ідзі да вежы. Ну, па тыпу, сустрэнемся ў вежы. That must be the Guardian's Tower. It's either very small or very far away, and from what I know of the balance, it doesn't settle for economy sized. I think I'm in for a long walk. Ну, пайшлі туды. Праз пустэльню будзем ісці яшчэ. There's the second pod, but I don't see... Adrian! Ось, другая капсула, але не бачна папярэдняга ахоўніка. He's not in here, so he must have survived the landing, but where is he? Яго тут няма, ён кудысьці падзеўся. Adrian? Adrian! А ці пралеціць сюды кромкач? Давайте паспрабуем. I guess he's not around. I should try. Ну, дзіўна. It's Adrian's pod. The Добра. tower's closer than it was before, so I'm making... Так, я так There's розумію. nothing out here. It's complete. Ні халеры тут няма. There's nothing out here. It's complete. Давайте далей. Бліжэй да вежы. А ё-моё, хаос і тут. Oh, God, not that thing again. It's even bigger than before. I thought it couldn't leave Arcadia. I had no idea it could follow me all the way here. Що ти тут робиш? This thing has grown since I last saw it. Так, давайте кинемо його малпу. Ні, малпа не працює. Добре. Закльон. Magic might be able to bind the chaos vortex somehow, but if I try to throw the potion, it's just wasted. I'll save it for when I really need it. Добре, гэта не працює. The talisman doesn't seem to affect the vortex. Ага, талісман Maybe ніяк its не magic isn't працює. strong enough. Диск? Ні. Я можу просто свисти. With that thing ready to attack me, there's no way I can find a thing. Блін. Я не ведаю. Уня, что тут меня чакаеш-то? Лунадзер, літаральна гэта і ёсць такое падыпу. Стварэнне хаоса. Самае галоўнае напружваючы момант, а я не ведаю, што ідэй няма. Но зелі гэта ўсё яшчэ ёсць. Опа. Я зелле выліў на талісман балансу толькі што, і гэта спрацавала. Узмацнение магии. Там магія звязвання, по типу Bind Magic. І ось вона зараз зв'язала магію амулета з хаосом. І гэта спрацавала. Забанила, літаральна. Додай магію талісману, так ось тільки що атрымалася. Утульненько. А что за талисманом? It's the talisman of the balance. Нейкае меркаванне, што я вось не разумею, яна яго зараз знішчыла альбо закавала ў гэты талісман. Так. If I had wings, since I don't, I'll just have to head back down. Будзем шукаць варыянт абысці гэта. Знайшлі. Добра, далей да вежы. А што? What is this? It looks like home. It's home. It's not. It's like a projection, but it's definitely the kitchen back home. Угу. The way it used to Кухня look when I дома. was
Коли їй було 9. No, what's happening to me? Who's there? Come here, Pumpkin. I got you something special. Dad? Daddy? Is that you? Hush, Pumpkin. Come here. Daddy's got something for you. Please, Daddy, don't hurt me. А ё-моё. Didn't I say to come here? Come here right now, bro. Daddy wants to give you something, Pumpkin. Come on. Який ж він криповий. It's our kitchen, where Mommy cooks breakfast, lunch, and dinner and cleans the dishes. Батя. Daddy looks so scary. Come to Daddy, Pumpkin. Come to Daddy. Да і що таке? And I Він говорить, іди до тати. Іди до тати, я усе зроблю тихо. Що ти, блядь, таке? Нахуй тебе? Можна збігче? It's our kitchen. Давайте. Талісман балансу на його. Ха! Не працює. Берем перстенок. Daddy, please, you don't want to hurt me. You're not a bad person. You're not. Really, don't. I'm not your daddy. I'm not your daddy. You came into our lives and you destroyed us. You took advantage of us. You're a frightful little beast. Я розумію, чому вона сійшла з You gave me батьком this. і посварилася. Я не дала йому перстенок, який достався їй від батьків. Ну і зараз то, що йому You передав. gave this to me, Daddy. You do care. You do love me. You're just not very good at it. No. You destroyed us. We were a family and you... Там God, forgive me. кухонний нож є ще на фоні, можна побачити. What have I done to you? You did nothing, Daddy. It wasn't your fault. It wasn't your fault that I got hurt. I'd been drinking and she was so beautiful. My little April, you were so beautiful. We Він же wanted to ні, він give не you справжній a home. батька, але ж, We ну, wanted to прийомний. be what your biological parents couldn't be. Але їх, вони все одно сварилися. That night, when we brought you home, I'd had a few drinks with the guys. I was feeling a little dizzy, and then your mother, she says to me, hold her. Hold your baby girl in your arms. And I take you, and I hold you, and you look up at me with such startled eyes, like it's the first time you see somebody like me. I fell in love with you, my little baby. You were so beautiful. And you smiled at me, and then I don't know what happened. But I was taking a step forward, and I stumbled. You fell to the floor. But you didn't cry. You didn't even whimper. А йома, And the почекайте. doctors told us you would never walk. Oh, my baby, I couldn't stand the guilt. I don't know why that made me into the monster that I am. Why I decided that hurting you was the only way I could Не face my халірує shame. романуся з батьком. When you started walking, and then getting better and better at it, it was like you were mocking me. I was such a fool, a selfish fool, and now I lost you. Forever. I forgive you. You do? Yes, I forgive you. Тут for така травму і everything. I привела forgive you. не халірує собі. Give you, Daddy. Так, давайте перед тим, як яна працягне, бо ў гэтай сцэне не было моманта, калі я мог ну, спыніць і патлумачыць. Што у яе статам ёсць канфлікт, але канфлікт
зараз просто гісторыю з вачэй таты гэта гучыць нават дурствам просто нейкім. Ён вельмі хацеў дзіцё, і ён закахаўся адразу, як толькі пабачыў Эйприл. Але, ну, яшчэ маленькую, зусім маленечкай. Калі ён узяў яе на рукі, ён паслізнуўся, ён тады трохі п'яны быў, і паслізнуўся і ўраніў яе на падлогу. Вось, але яна нават не заплакала, яна настолькі моцна ударылася, што, ну, карацей, штосьці здарылася з Эйприл яшчэ ў дзяцінстве, і лекары сказалі, што яна ніколі не зможа хадзіць. Але гэта, вось гэты факт, яму было так сорамна за яго дзеянне, што гэта пачало пераўтвараць у яго проста, ну, літаральна ў дрэннага чалавека. Вось, і калі Эйприл пачала ўсё ж такі насуперак таму, што сказалі лекары, пачала хадзіць і у яе ўсё лепей і лепей атрымлівалася, ён усё роўна нешта, карацей, у яго заклініла нахрен. Вось, але Эйприл зараз яго выбачыла, нягледзячы на тое, што ён, я так разумею, вельмі дрэнна сябе паводзіў з ёй. Як гэта у яго ў галаве склалася адно на адно, але я не магу патлумачыць гэта. Вось, ну, гэта ж усё роўна не сапраўдная яе тата, гэта ж проста, ну, яе бачанне яе таты. Нягледзячы на тое, што яна яго баіцца і, магчыма, ненавідзіць, яна ўсё яшчэ разумее, што ён як бы кахае яе, проста не ўмее гэтага патлумачыць аніяк. Ну і таму з такім вельмі мне ж непрыемна. То бок гэта і ёсць выпрабаванне. Я так разумею, гэты хаос, які мы перамаглі, гэта не сапраўдны хаос, гэта частка выпрабавання. То бок мы зараз першае, вось хаос, які вылез, гэта выпрабаванне вайны. Мы змаглі магіяй і дзеяннямі сваімі перамагчы яго. Гэта выпрабаванне жаха, а трэцяе выпрабаванне матэрыі будзе. Я так разумею. The tower's very close now. Конечно, не выглядала, які самы вялізны жах. Яна нават не вельмі спужалася. Я думаю, гэта прыкладна той момант, калі у іх бюджэты падскончыліся. А чаму сапраўдны хаос не можа быць часткай выпрабавання? Можа быць. Просто дзіўна, што хаос тут знаходзіцца. Гэта ж самае месца баланса. Ну, па тыпу самы цэнтр, дзе ён кантралюецца. Дзіўна, што хаос можа дабрацца сюды, у тое месца, якое павінна быць, ну, заўсёды і, ну, на мяжы, але па-за межамі і таго, і другога, і парадку, і хаос. There's a large canyon circling the tower, and there doesn't seem to be any way across. Вось яна, мяжа, якую немагчыма падавалася бы прайсці. It's some kind of conical sandstone structure, reaching about a third of the way to the base of the tower. Я прапаную просто пайсці. Там было сказано пра выпрабаванне, якое праверыць, што ты зможаш прайсці штосьці, што немагчыма з першага погляду немагчыма пераадолець, бар'ер нейкі. Так, зараз там нешта колбасіць. Эйприл, просто ідзі. The canyon's filled with dense fog, blocking my view, but it's definitely a very long way down. I'd love to have a look at what's down there. Так, альбо мне патрэбна нешта выкарыстаць. Усё ж таки. It's the Guardian's tower. So close yet so far away. If I only knew it was on the other side, perhaps I'd be able to find a way. Добра. Зараз нечакана прыляціць. Не? Воу! Сапраўды. Вы паглядзіце, крумкач. Я мяркую, што ў канцы гульні ўсе прадметы павінны знікнуць. What? Hello, old friend. April! What the heck? What happened? Я не разумею, як гэта спрацавала. Але гэта спрацавала. Ёй атрымалася сюды тэлепартнуць крумкача. Я маркую, што ў канцы гульні ўсе прадметы мусяць знікнуць. Справа ў тым, што ў гульне ёсць прадметы, якія нікуды не выкарыстоўваюцца, і яны ў мяне ўжо зніклі. Была фатаграфія сяброў Эйприл, якую нікуды я не прымяніў за ўсю гульню. То бок я яе падабраў, панасіў з сабой усю гульню, і зараз у гэтай главе яна знікла.
просто знікла. Я думаю, ну, то бок, ёсць тут прадметы, якія яны-то знікнуць, але я так думаю, што у распрацоўшчыкаў было малпа ўсё яшчэ з намі. Пластикавы лістик, ось зараз не правяраў, трэба праверыць. Калі атрымаецца, ці я магу зараз? Я не магу зараз паглядзець. Ну, добра. Ліст гэта я не выкарыстаў, але калі ён знік, то ён таксама частка тых прадметаў, якія я просто ўзяў і нікуды не выкарысталіся. Вось, мне цікава, ці ёсць тут такое, што можа іх можна выкарыстаць і проста атрымаць сабе прыкладасны дыялог нейкі. Можа такое нешта ёсць. Альбо яны проста рэальна за ўвесь час не патрэбны, і гэта проста кавалкі ідэй, якія распрацоўшчыкі не дарабілі. У яе я здзіўлены, што яна такая велізарная. Ну, па тыпу, у людзей, у якіх літаральна гэта там проста пашырэнне іх праекта, па-мойму, ва ўніверсітэце, што яно так далёка зайшло, гэта даволі дзіўна. Хутчэй за ўсё так і ёсць, можна было выкарыстаць раней, але не абавязкова для праходжання, вось у чым справа. Пачакайце-ка, а чаму ў мяне паведамленне? У мяне ўжо не першы раз скінулася паведамленне новае. Другая частка зараз у паведамленнях з'явілася спасылка на папярэдняе бязглуздзіцы. Ужо выйшлі новыя бязглуздзіцы па залону даркі, я гэтае паведамленне замяніў на новае, але чамусьці яно ўжо 2 разы не захавалася, ну, просто не захавалася, но чамусьці вярнулася да папярэдняй версіі, я ўжо ўпраўляў гэта. Дзіўна. Ну, добра. Калі што, трэці бязглуздзіца ўжо доступна ў агульным доступе на ютубе. Старыя паглядзяць. Так, неблагая ідэя. Так, што здарылася? Крумкач. You're asking me? I was just, helping this cute little sparrow with her new nest up in Riverwood. Next thing I know, there's a blue light, and then... Ага, у самый неподходящий момент мы его sure I'd been торпахнули. shot by a hunter's arrow and that you were an angel. Then I had to look around the place. This ain't heaven. Ты яшчэ ў раі не I быў. mean, this ain't heaven, is it? Ён, карацей, займаўся сваімі справамі, дапамагаў нейкай вораўбушцы ладзіць гняздо, і тут раптоўна сіняя ўспышка, і ён апынаецца тут, і ён падумаў, што Эйпрыл гэта анёл, і ён у раю. Але ж, калі азірнуўся, на рай гэта неяк не падобна. І у нас зараз варыянт. Гэта ж не рай, ён такі пытае, мы такія, гэта дакладна, Крумкач, і я Архангел Эйпрыл. Куры ў Рывервудзе, так. Не, гэта глупая птушка. Гэта, можна правда, давайте не варыянт. Мы Архангел Эйпрыл. Sure it is, Crow, and I'm the Archangel April. Sweet. Are there any other birds in heaven? Ці ёсць у Are раю there pretty ones? нейкія іншыя птушкі? We got all the dodos you could ever want. Тут есть Oh, усе that's доду, які great. тобі That's патрэбна. Dodos? Dodos? You gotta be kidding me. Oh, I see. You are kidding me. Ha. Very funny. Why the heck did you bring me here to have a good laugh at my expense? I need to find a way across this canyon and into that tower over there. Why don't you just flap your wings and fly then? Oh, that's funny. I kill myself. Flap your wings and fly. Oh, baby. Ooh, that's a zinger. I gotta write that down somewhere. Wait a minute. Oh, flap your wings and fly. Jeez. Anyways, when did you ever need my help? Oh, sure, you brought me along, let me do your dirty work once in a while, but come on! You could have done just as well on your own. I mean, you just left me high and dry at the end there, didn't you? Just up and left without a word of goodbye. I didn't mean to leave you like that, Crow, but you couldn't come with me. Oh, sure. Use me, then leave me. Don't worry, I know how that works. I'm not half as innocent as you seem to think. But I thought we were friends. Crow, we are friends, good friends. That why you gave me the name Crow? Oh, I thought it was nice, all right. Real ring to it. Until I found out what a crow actually is over there in Stark. Crow? Right. Crow. The sneakiest, dirtiest, most despised bird there is.
They're like flying rats. You even have something called a scarecrow to chase us off with, don't you? I mean, crows are so stupid. They're scared off by straw people dressed in rags. Huh. And that's the name you come up with? Crow? Pfft, bah! That's not. No? No excuses. I can't bear it. Oh, the pain. The pain. That's all I am to you, a flying flea bag? I'm sorry, I can't bear to look at you anymore. I gotta fly. Stay and shut up. But you... Gave you that name because of a cartoon character I loved when I was a kid. His name was Crowboy. Crowboy? He was the star of a series of what we call animated cartoons. It's like puppet theater you can watch on a canvas or a screen. Puppet. Theater. I love puppet theater. Crowboy was just the coolest bird there ever was. He was a crow and a cowboy. And he had a hat and a lasso and an albatross called Old Whitey that he rode on. He had an albatross? His own albatross? And every week he'd come to a new town where the bad guys were making life tough for everybody else, and he'd sort it out like a real hero. He was a hero? Crowboy? So that's why I called you Crow. I figured you're not a cowboy, so it'll be just Crow. And besides, I think crows are cool. Oh, damn. Get right. Me and my big beak. I couldn't keep it shut, could I? I had to say something stupid. I'm so stupid, dumb, stupid, stupid, dumb, dumb, stupid. It was a misunderstanding, Crow. It could have happened to anybody, even good friends, especially good friends. Yeah, but I'm so stupid. Are you gonna keep beating yourself up, or are you gonna help me? Time's running short. Of course I'm gonna help you. Anything for you, April. Just tell old Crow what to do, and he'll do it. Like that. I can be a hero too, just like Crowboy. Okay, let me think. Давай, спиніться, калі ласка, дайте мені перапынак. Цудоўна. Дыялог быў даволі доўгі, і яго, калі не перакладаць усяго, сэнс трошкі губляецца. Але, ну, скажем так, яны трошкі паругаліся адзін на аднаго, бо Крумкач даведаўся, хто такія крумкачы ў нашым сусвеце. Толькі даведаўся ён толькі пра дрэнную частку. Ён па тыпу думае, што ў сусвеце Старка крумкачы гэта літаральна лётаючыя пацукі такія. І я вельмі раззлаваўся за гэта на Эйприл, але Эйприл і не даваў нічога сказаць Эйприл. Калі яна яго поўнасцю выслухала, яна раззлавалася канчаткова, і у адказ яму распавяла пра гісторыю, што ў дзяцінстве яна глядзела TV-шоу пра Кроўбоя. Гэта па тыпу каўбой і крумкач, такая сумяшчэнне. Вось. І гэта быў яе улюбёны мульцік, які яна глядзела, і вось яна патлумачыла яму, што гэта такое. Вось. Растлумачыла, распавяла, што лічыць, што расказала пра тое, што яна лічыць крутымі крумкачоў і ўвогуле, ну, па тыпу, што гэта непаразуменне. Вось. Гэта даволі доўгі дыялог з, ну, там, мелкімі дэталямі яшчэ, але вось зараз агульны сэнс. Вось, даволі прыкалдэсна. Гэта арка сяброўства з варонай проста павінна была цягнуцца праз усю гульню. Ён ачмурэны як персанаж. Крумкач... выбачаюся, гэта ўсё ж варона, Крумкач быў бы Рэйвен. Я, калі што, блытаю, ну, мне складаненька. Просто варона, ён як бы ён, і вось гэтая вось з варонай ускладняе, таму я вырашыў, я лепей бы Крумкачоў я яго называў, не гледзячы на тое, што гэта няправільна. Вось. Такая штука. Прыкалдэсная. Ён прыкалдэсны персанаж, і ён будзе яшчэ ў другой частцы. Вось. Яго, не памятаю, яго не шмат таксама, не шмат, на жаль, будзе ў другой частцы, не так шмат, як тут. Ён не настолькі важны персанаж, але ўсё ж такі будзе. Так. Ты можаш нешта агледзець. Давай злётай туды. Crow, can you fly across the canyon to the base of the tower? Can a chick lay eggs? Well, I know you can't, but yeah, I can do that. What was it you wanted me to do again?
Just fly across the canyon and see if you can find any weird buttons or levers or something like that. What for? There must be a way to cross this canyon, and maybe there's a magical bridge that needs to be activated. I don't know, Crow. Just fly across and check it out, okay? Will do. Hang on. What am I saying? Of course you'll hang on. It's not like you have any other choice. What did you find? No bridge, that's for sure. But there's a well on the other side, on top of that conical sandstone staircase right below the tower. It looked magical. It had that no good, stay the heck away blue shimmer to it. So I didn't fly any closer. Who knows where I'd end up? That's gotta be the Well of Making. Well, maybe it can be making us a bridge then. Making us a bridge? I'm killing today. You're easily amused, Crow. My brain's 1/10 the size of yours. What do you want from me? But maybe you got a point. Maybe the Well of Making can help us somehow. It was only a joke, April. I know, but still. На тым баку знаходзіцца калодзеж стварэння. Ну і Крумкач пажартаваў, што можа ён мог бы стварыць нам масток. На жаль, нічога акрамя вось гэтая структура ўся з'яўляецца гэтым калодзежам стварэння, і ўнутры нейкае зянне ёсць блакітнае, яркае. Foreboding clouds. Ці ёсць у нас нешта, што мы можам паспытаць і яго туды аднесці? Манкі? Не? Crow, I Каньён need можа you to быць. fly down into the canyon to see what's below the fog. Into the canyon? Below the fog? Are you scared? I didn't say that. It's just, well, fog clings to my feathers and... Would Crowboy do it? Crowboy would do it, but he'd be careful not to get hurt, and he'd come right back up again if he saw anything remotely dangerous. Of course. Okay. Hold tight. I'll be back soon. Я зараз лётаю вниз проверить. So what did you see, Crow? What was below the fog? You're not gonna believe me. What? I told you, you're not going to believe me. Just tell me what you saw. Nothing. Nothing? As in nothing out of the ordinary? No, as in nothing at all. The absence of anything. Below the fog, there was nothing. It was terrifying. Until you've seen what nothing looks like, you won't be able to fully appreciate something. Anything at all. I used to hate this blue sand. I mean, blue sand. What the heck? Now, though, I love it. It's sand, and it's blue. It's something. Not like that. Nothing down there. It was freaky. So there's no way I can climb down, cross over, and climb up on the other side? You'll fall into the nothing. I'm telling you, I don't even think time passes down there. You'd be falling through nothing forever. Damn. Добра, унізе знаходзіцца адно вялікае нічога. Нічога з вялікай літары, таму што яно літаральна нічога. Там не нават хутчэй за ўсё час не Crow, ідзе. can you check out the tower for me? Добра, няхай вежу праверыць. What? All of it? It's huge. Just see if there's any way you can get in. From here, it looks pretty impenetrable. I don't much like things that float in the air unless they got wings, but I'll do my best. Nope. Nope, Sonia. what? Nothing. I can't see how you're gonna get into that tower. It's sealed tight. Damn. Добра, давайте паспрабуем які-небудзь прадмет кінуць у столб тварэння. Ой, у калодзеж стварэння. Не? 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 Талісман можа.
Ні. Добре, гэта так само не працуе. Нешта складаненько. Ворону уколодишь, давай возьмем его. Так, увижу. Ну давайте Crow, I want you to get me some water from the well of making. Ага, трошки воды. What? Are you crazy? How am I supposed to carry water back from... Oh, no. No, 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 no. There's no way I'm doing that. Come on, Crow. Your beak is perfect for the purpose. I don't need a lot of water, and all you have to do is make sure you don't swallow. Hey, magic's got спрацовало. its upsides, I'm sure. I mean, where would social welfare be without magic? But magic water in my beak? No way. What if I did swallow? If I'm lucky, I'll just explode or something. If not, I've heard stories, April, and none of them are very nice. Magic's not a toy, nor is it a food, and it certainly doesn't belong in my beak. Please, time's running short and the balance is at stake. You've got to help me, Crow. Don't you want to be a hero? Hero? Sure. Stooge? No. Oh, curses and damnation and all things mean and ugly. Fine. I'll put my life on the line, tempt fate, and risk a certain and painful death by magical poisoning if... If what? If you'll promise to pluck my fleas for the next, year. Алера собі у тебе потрапування, ну One добре. year? So honor and glory mean nothing to you. Not as much as a good flea plucking. No. Okay, deal. Now, fly. Він зараз принесе нам трошки води з колодязя створення. А узамен ми їм будемо ловити усіх блох і вошок любих там жучков з його доставати на протягу ближайшого года. How did it go? Oh, good. Oh, really, what to do? What do I want you to do? I can't take the water, so you're gonna have to do whatever it is we need done with it. All right. Okay, let me think about it for a second. Яму не вельмі спадабалася гэта ідэя ўвогуле самага пачатку. Давай, кінь гэта ў нічога. I got an idea, Crow. You Стварыць said there was штосьці ў nothing нічым. down there, right? The absence of anything. The water in your mouth is magical water from the well of making. Oh. So what if we add the magic of making to nothing? What happens then? Something, right? Something's better than nothing. Fly down there and spit the water out on top of the nothing. Then get out quickly. Something will happen, I'm sure of it. I'm just not sure what exactly. Okay. Ну, ён узяў у клюв свой гэты самы, набраўся вады, і ён быў вельмі згодны з гэтым. За гэта мы павінны... О, вы глядзіце, атрымалася. Ён дадаў стварэнне вады стварэння ў нічога і атрымаўся масток. That's something, all right. But what? Where's Crow? Crow! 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 Oh, please let him be all right, wherever he is. Так, мы можам яго прызваць зараз яшчэ? Ён невядома куды знік. I guess he's not around. Блін, халера. Ну добра, ідзем. It's been a long journey getting here, but this is it. The end of the road. All I have to do now is figure out how to get up into the tower. I thought I'd already passed the 3 trials. There's always something. Guess it's not supposed to be easy.
Цяпер флейта ёсць. Калі паглядзець, то ў нас і арганічнай раслінкі няма з сабою. Так, ну тады застаецца альбо талісман сюды прыкласці, альбо дыск. Вы паглядзіце, как дыск не падыходзіць. I guess this must be the Well of Making. It's not as imposing as I thought it would be. Not even close. It's the Well of Making. It's very deep and very clear, and obviously magical. Так, ну давайте тады туды і кінем... Не ведаю. Малпу. Добра. Можна дыск туды закінуць. Можа яшчэ варыянт які ё. Ну добра, давайте дыск. Ён павінен быць ключом, таму гэта павінна спрацаваць. Так, персонаж застаўся. Я не думаю, што малпа таксама кудысьці пойдзе. Я думаю, што гэта проста, каб у нас было ў інвентары больш прадметаў, чым... Ну... больш непрацуючых прадметаў, скажем так. І што гэта? Окей. Клади руку. Малпу прикласти сюда можно. Не? Давайте малпу. Оп. Не? Не працую. Ну добре. Долонь туди. Не, другий раз не спотребилася, малпа просто засталася у нас. Мы ее забрали, разобрали, и все, и она засталась. Нічого не здарилося. Thank God you came. I thought you were lost for good. My path here diverged from yours. You had to pass the 3 trials. You were right in warning me. This place is like a Freudian nightmare. The first psychologist to arrange field trips here will rake in a fortune. I mean, talk about shock therapy. It is a sacred place. Only the chosen few can pass through the desolation. But then why didn't my hand work on the Well of Making? I mean, I passed all the tests, right? That is a mystery. You are to be the 13th Guardian, are you not? The balance has picked you. Your hand should have unlocked the tower, like mine did. З нами нечто не так. Why did it still react to your hand? Even though I left the tower, I am still the current Guardian, and I will continue to be until you go through the ritual and take my place. Мы не з'являємося, походу, 13-м оховником. I think we're about to move. The tower is letting us in. Я могу спинити? Не могу. Ми виглядає так, що ми не з'являємося 13-м оховником. Тому що ми, неглядячи на те, що ми пройшли усі випробування, а йомаю, тут поглядіть, що відбувається. Тому не зачепляється. Thank goodness you're here. 2500 відправляється. Дякую, Рікі. I never thought I would see this place again. It's cold. Was it always this cold? Гордон, так, почай за все. Do not know. When I was here last, I did not feel much at all. Well, I'm freezing. I spent more than 1,000 years in this tower, and yet I cannot remember
ever feeling warm or cold. Being guardian, there's just the balance and our duty to it. You didn't feel anything? There are no emotions. Emotions interfere with the balance. I was the conduit between magic and logic, between chaos and order, and I had to be clean. That sounds horrible. It never felt that way. I was content, as far as it was possible for me to be content, until the very end when I became restless. Jeszcze 1000 na St. That's when you left the tower? I jeszcze 1000, дякую, Ріки. I had no choice. The balance forced me out. I was polluting the flows that passed through me, through this room, and it was time for someone to succeed me. So now it's my turn to be guardian. Are you afraid? I've never been so afraid in my life. 1,000 years. Everything will be gone when I'm done. My friends, my family, dead. My world probably changed beyond recognition. I know, April. I have experienced this myself. When I returned to Stark, I could not believe that all the things I knew, the memories of a life that I recalled as clearly as if it were only yesterday, they were all gone. I was lost, alone, dying, until the Vanguard picked me up from the street and imprisoned me. It shames me to say it, but that was a relief. To be fed, to sleep comfortably, to be warm. You have every right to be afraid, but consider this. Your sacrifice will be the salvation of mankind, of 2 worlds. What greater gift is there? What greater reward than to know you are like a god? Believe me, I could do without the reward. If there was any other way, I'd embrace it in a second. But I won't shy away from this either. If it is my destiny, then so be it. Mnie jeszcze nie tak. Nie podается мне trener strachownik. To wish for the loss of dreams and emotions would be wrong. But to acknowledge it in the face of your fears, this proves you are ready. Okay. So, what now? What do I do? Just walk to the edge of the disc. The tower will know what to do. If you are the new guardian, the tower will embrace you. All right, here it goes. 1,000 years. Так, я навіть не можу спиніти, тому не можу потлумачити діалог. Зараз починається. Ми становимося ахоўнікам, які на 1000 гадоў будзе закованы ў гэтай вежы. Каб контракт Now прапускаць, what? Nothing's happening. нічога не адбываецца. You are right. Then it is as I suspected. What? What did you suspect? That you are not the one chosen to take my place in the tower. You are not the 13th guardian. But if I'm not, then... I think I may be able to answer that question, Miss Ryan. А ось і гэта. You? How the hell did you get here? You didn't think your little games back at the station would fool anyone, did you? Well, aside from those moronic and useless guards. It puzzles me why Mr. McAllen could be such a visionary and yet be so lacking in his comprehension of human nature to surround himself with brainless louts. Maybe because he wasn't human. He was not. That would explain a lot. If he was not human, then what was he? You mean you didn't know? He was your boss, and you had no idea who you were working for. How pathetic can you get? Don't toy with me, child! Don't you dare toy with me! I don't. I do not know what came over me. I'm not prone to anger. In fact, I'm usually quite incapable of it. Must be the environment that's... I don't feel quite right. Like there's something in here that's
Яны вось гэтага хлопца рыхтавалі, я так разумею, на месца ахоўніка са свайго боку, What are you doing? з боку авангарда. I don't know what you're talking about, Gordon. No matter. I can ignore this. It's so hot in here. Don't you feel it? Йому горача, нам вельмі холодно. I'm freezing. Maybe you should lie down for a minute or two. Maybe you should lie down, Miss Ryan. I actually have a good reason to be here, but you do not. After all, you are no longer a candidate. Ён рэальна вельмі ціха гаворыць. Ну, па тыпу, гэта так же самае ў мяне. Гэта не памылка. I may not become the new guardian, but neither will you. The balance will never accept you. Don't be so sure, April. That's your name, is it not, April? Yeah. I will be the guardian. The balance will have no choice. Not with you and the previous guardian gone. And there's something here. Яго прыцягвае, то бок вежа збіраецца ўзяць, яна літаральна збіраецца ўзяць яго ахоўнікам замест нас. No. Not that. А не, яго бесіць нешта, што ў нас ёсць. You brought it here, you stupid bitch! У сэнсе, у нас ёсць штосьці, што... Супербойка, осторожно. Малпа. Я думаю, што гэта талісман, у якім мы закавалі хаос. Магчыма, гэты хаос, увасабленне гэты лётаючы, гэта якраз такі кавалак яго душы. Осторожно, супер-экшен. А, пачакайце-ка, я назв... А, у меня геймплей, ё-моё, яны там замагаюцца. Я такі думаю, ну, пачакаем, пакуль яны там павырашаюць усё, яны ж там лаяры усе такія. Добра, давайте дыялог, я хуценька прабягуся, бо гэта было даволі доўга. Яшчэ ў момант таго, як мы падымаліся ў вежы, справа такая. Мы павінны былі прыкласці далонь сваю да гэтага ліфта, і ён павінен быў пераўтварыцца, ну, тады ўжо стала зразумела, што гэта ліфт. Гэта значыць, што нас бы прыняла бы вежа як ахоўніка. Але вежа не прыняла. То бок мы не прайшлі, мы прайшлі выпрабаванне, але не прайшлі сам па тыпу Face ID, я не ведаю, кантроль, карацей, я не ведаю дакладна. Вось, праверку гэтую. І справа ў тым, што яему стары ахоўнік прапусціў нас, дзякуючы таму, што ён усё яшчэ лічыцца ахоўнікам вежы, не гледзячы на тое, што ён страціць гэтую магчымасць, як толькі знойдзецца наступны. Вось, ён нас прапусціў. Але гэта дзіўна. Мы павінны былі, гэта павінна было так спрацаваць. Ахоўнік наступны павінны сам прайсці. Ну, ён можа прайсці, таму што вежа ўжо прымае яго. А за намі зачапіўся вось гэты Гордан, які яго душу раскалола на дзве часткі. І хутчэй за ўсё зараз, калі я выкарыстаю талісману, які я прывязаў сілу хаоса, хутчэй за ўсё тая навальніца хаоса, які там Vortex of Chaos, які мы захавалі ў яго, ён можа на яго спрацаваць, таму што я думаю, што такім чынам яго душы аб'яднаюцца, таму што ён з'яўляецца будучым ахоўнікам. Вось, і ён павінен быў быць з боку авангарда. Я так разумею, што авангард планаваў выкарыстаць яго для сваіх мэтаў. Вось толькі яны спецыяльна раскалолі яго душу ў дзяцінстве яшчэ, каб кантраляваць яго. Яны ведалі, што ён будзе ахоўнікам. Я так разумею, што гэта проста план у іх меў адную праблему, што ён не можа стаць ахоўнікам, не аб'яднаўшы назад душу, альбо толькі стаць заднім кавалкам, яны разлічвалі яго запіхнуць. Што цікава, Эйприл Райан адчувае вельмі высокі холад у вежы. Гэта жа хлопец адчувае гарачыню. Наш ахоўнік, які з намі, 12-й ахоўнік, ён не адчувае нічога. Вось. І наконт увогуле знаходжання ў вежы. Чалавек, які знаходзіцца зараз у гэты момант ахоўнікі з'яўляецца, кантралюе баланс, ён літаральна прапускае гэты баланс скрозь сябе, і ён можа гэта рабіць на працягу толькі 1000 гадоў.
калі больш, то вежа сама будзе выпусціць гэтага чалавека, таму што ён пачне сам парушаць баланс, таму што даўжэй, чым за гэты час ён чалавечае цела просто не можа быць вось гэтым правадніком. Вось. Давайте зараз паспрабуем, я амаль 100% упэўнены, што гэты талісманчык спрацуе. Так, давайте на Гордона. No, stay away from me. Don't. No. Пачакай, можа... А, вось яно, перайшла энергія ў яго. Можа, ён і будзе гэтым ахоўнікам. I'm alive again. You gave me back my life. I did? You don't sound like yourself. Are you okay? I do sound like myself. And I'm better than I've ever been, April. I'm whole again. So it worked? The joining of two halves? Magic and logic. Order and chaos. Так, ён і будзе 13-м ахоўнікам. I am balanced. Таму што ён зараз цельны стаў з двух сваіх кавалкаў. I'm sorry for what I did to you, April. And to you, sir, I'm sorry for everything. It wasn't you. Not all of you, anyway. It was me, but it misguided me. I wish I could undo all the harm I've done to both worlds. Both as Gordon Holloway and as the Chaos Vortex. But I can't undo my actions. All I can do is make sure they'll never happen again. And the only way to ensure that is by becoming the Guardian. You? The Guardian? It's my destiny, April Ryan, not yours. I was born to be the Guardian. And although the Vanguard almost managed to prevent that from ever happening, they didn't succeed. And now, I'm ready. Thanks to you. But what about me? If I'm not going to be the Guardian, then who am I? That's something I cannot answer for you, April. Only you can do that. But I don't think the universe is done with you. You are important. Just not in the way you imagined. He speaks the truth, April. He is to be the Guardian now. It was always his destiny, even though it was taken from him by the Vanguard. We will begin the changing of the guards now, Gordon. And you, April, thank you. Thank you for your sacrifice, your courage, your kindness. Okay, stop. You're making me feel very self-conscious. I only did what had to be done. Which is more than most people would have done. Your journey here will be remembered, April Ryan. Remembered and retold for all time. Right now, I'm only concerned about what's coming next. Where do I go now? Where can I go? That is your choice to make. But do not fret. This world will never hurt you again. How do I get back to Stark? Or Arcadia, for that matter? Walk. Walk until you are outside, and then go back inside. It is easy from here. You can go anywhere you wish. I guess then that this is goodbye. Perhaps we will meet again. Yeah, why not? It's not an impossible thought. Anyway, you guys have an important job to get to. Don't let me hold you back. Thank you. Goodbye. Yeah, goodbye. Я зараз буду перадаваць варту з аднаго вартаўніка да другога. So that's the end of that. Funny. I feel almost melancholy, despite everything that's happened. I'm actually gonna miss this adventure. After all, what am I doing now? Going back to school? Live like nothing has happened? Like I'm just зараз у яе крызіс, типу, яна разлічвала уже, што хоць і супрацілася гэтаму, яна думала, што яна будзе ахоўнікам, а зараз яна не ведае, што рабіць у сваім жыццём.
April, wait up! Where I you was even- going? Wait! Don't leave me here! Ну, куди ти його покинула, а? Епілог. Сувязі. Альбо ніті. Это ось того, з чого починалася історія. Уволі сам початок гульні саме. Is that it? But whatever happened to April Ryan? And did that man, Gordon Holloway, become a good and just guardian? That is the end. If you had studied your scriptures, child, you would know that the 13th guardian was the last guardian to watch over the 13-й охотник був balance. опошній охотник, який Was надзирав it за after his балансом. reign that the worlds were reunited? During his reign, not long after the events I have just described. Please tell us more. Tell us what happened to April and about Він the говорить, що reunification of два Stark and всесвіти Arcadia. було... I think Два I світа will save об'єдналися. those stories for another night. I'm feeling tired, and it is late. I would see you out, but my legs. Я трохи розповіла, що буде у Thank you, Lady будущому. Alvani. We'll find our way out ourselves. Thank you again for your hospitality and for your story. And so the story goes. How strange it was to tell it again. To remember April Ryan. That was such a long, long time ago. And now my story is almost over as well. You're as healthy as ever. You still got a lot of life left in you. Wish I was Oh. half as lucky. Don't say that. You're okay. You can still fly. Fly, yes. But those cute little birds, they don't seem to appreciate that. They're holding out for their young, handsome suitors, and they don't have time for an old crow like me. Well, you got me, Crow. Isn't that something? I guess. Yeah, sure. Of course. Unless you're not planning on going out there again, are you? On a new adventure? 'Cause I don't know. I'm kinda happy staying here. Don't worry, Crow. I think our adventuring days are over. That doesn't mean we can't tell stories, does it? No, definitely not. Tell me one. Tell me the one about the young, beautiful warrior princess who single-handedly won the War of the Balance. I don't remember it quite like that, Crow, but let's see. This story begins a long, long time ago, when Stark and Arcadia were still to be reunited, and the Guardian was still on his throne. Гэта ось жанчына, якая ў пачатку ў самым канцы, гэта і ёсць Эйприл Райан, і Крумканш застаўся з ёй. Яна знаходзіцца ў хаце, якая паміж сусветамі знаходзіцца, альбо нешта такое. Таму Эйприл Райан прызнала яе... Гэта было зразумела, ну не адразу, я толькі зараз гэта зразумеў, калі яны вось зараз пагаварылі. Пакуль Крумканш не з'явіўся, я не здагадваюся аб гэтым. Атрымліваецца, ёсць яшчэ... Яна гаворыла нешта, што я нават не памятаю ні ў другой, ні ў трэцяй часткі гульні. Яна ўзгадвала момант, што падчас кіраўніцтва 13-го ахоўніка два сусветы аб'яднаюцца. Я нешта, мне, можа, я неяк... Яна сказала, што падчас яны аб'яднаюцца разам. Гэта вось тое, што яна тым людзям распавядала.
Я чамусь адразу падумаў, што гэта Эйпрыл. Я ўвогуле нават вось літаральна, пакуль Крумкачу ў кадры не з'явілася, нават ідэі не было. Вось. Атрымліваецца, што другая частка, яна адбываецца пасля падзей гэтай, але яна распавядае гісторыю не Эйпрыл Райан, а іншай гераіні. І ўвогуле з яе пункта гледжання зусім іншая гісторыя. Ну, яна не зусім іншая, яна з тымі жа скокамі і са сваімі праблемамі. Вось, там таксама трэба сусвет ратаваць, але, бачыце, пачакайце. Так, я тут. Там зараз прайшлі нешта на конту вады, я полностью не пачуў. Зараз жонка пайшла разбірацца. Дык вось, вяртаючыся да тэмы. Прыкладна мы, ёсць нейкія падзеі далей. Мне цікава было бы, можа, пагуляць у другую, трэцюю частку, ведаючы трошкі больш пра першую, таму што там ідуць падзеі, яно быццам бы расказваюць, скажем так, аўтары, яны вельмі любяць накідваць лора. Яго шмат і розных падзей, і розных, скажем так, момантаў і яшчэ паглыбленняў гэтай два сусвета, якія яны стварылі. Вось, і гэта там будзе. Плюс узгадвацца падзеі першай частцы. Мы будзем сустракацца з гэтымі ж персанажамі трошкі пазней. Вось, што даволі цікава. На гэтым у нас скончваецца The Longest Journey. Вось, калі што, можа быць, потым паглядзім яшчэ другую частку, бо ў мяне зараз нешта, я до конца, мне цікава было б паглядзець на наступныя часткі праз прызму ведаў ужо першай. Бо я праходзіў, я гаварыў, ужо праходзіў я пачынаючы з другой часткі, і не было магчымасці пагуляць у першую. Вось, тады. І яно зараз трошкі сутыкаецца ўсё разам. Вось. А мы на гэтым не скончваем стрым, бо у нас ёсць яшчэ час. Я прапаную сёння працягнуць яшчэ трошкі фастпанку другога. Часу не тое, каб шмат. Вось, таму што я планую скончыць стрым 10 праз гадзінку, трошкі менш. І пайсці па сваіх справах яшчэ. У мяне ёсць што парабіць сёння. Так, давайте будем пераключацца.